З новага года ўсе медыцынскія прафагляды ў абласным цэнтры будуць праводзіць на базе 6-й Магілёўскай паліклінікі. Дасюль па дамовах працавалі многія медустановы абласнога цэнтра. Нагадаем, падобныя абследаванні абавязковыя для некаторых катэгорый прафесій. Напрыклад, работнікі харчблокаў абавязкова павінны атрымаць медыцынскія допускі. 6-я гарадская паліклініка для прафаглядаў была выбрана не выпадкова, яе база адпавядае стандартам і падыходзіць для прафаглядаў, патлумачылі ў аблвыканкаме. Да таго, 6-я паліклініка, былая Лаусанаўская, будавалася калісьці для работнікаў буйнога прадпрыемства, якія павінны былі там праходзіць штогадовую дыспансерызацыю. На рашэнне таксама паўплывала і тое, што не так даўно ўстанова атрымала новы апарат ультрагукавай дыягностыкі ў межах дапамогі японскага ўраду.